адпаведна, калі тыя, хто захацеў быць нашымі ворагамі, так мараць пра тое, каб пра Дзяніса не пісалі, значыцца, трэба пісаць. У той час, як шмат хто са сваякоў палітвязняў вырашыў як мага менш згадваць у сродках масавай інфармацыі пра сваіх родных, якія за кратамі, Вольга Івашына, жонка палітзнявольнага журналіста Дзяніса Івашына, кожны дзень у Фейсбуку піша пра свайго мужа. Мы спыталі ў яе, дзеля чаго яна гэта робіць. Пытанне вельмі складанае і на адказнасці фактычна сваякоў, таму што тыя, хто за кратамі, яны, канешне, нічога не могуць зрабіць з гэтым, но ўжо вырашаем мы. Як я для сябе вырашыла, не было так спачатку, што я буду пісаць штодня і гэта абавязкова. Гэта прыйшло з часам, асабліва калі там пачаліся праблемы з камунікацыяй, з карэспандэнцыяй. Гэта было важна, таму што як шмат зараз вязняў, асабліва вядомых, сядзяць у стане інкамунікада, то ўвогуле, гэта страшна. Ты не ведаеш, што там адбываецца, не ведаеш, ці жывы чалавек. Таму я сабе пастанавіла, што ўсё, пра Дзяніса я буду пісаць у любым выпадку, што б там не здарылася, што б там не казалі, таму што было рознае. І спрабавалі палохаць, што там знікне сувязь, і там і шантажавалі. Гэта, канешне, там не наўпрост, ясная справа. Спрабавалі там перадаваць рознымі шляхамі, там перастаньце пісаць. Калі размаўляць там пра менш вядомых асобаў, то, можа быць, для іх лепш, каб пра іх не пісалі, таму што ім сапраўды тады там трошкі лягчэй. Пра Дзяніса немагчыма не пісаць увогуле. Для мяне гэта значыць, што я падстаўлю проста пад небяспеку. То бок, калі пра яго не пішуць, то з ім можна рабіць усё заўгодна. Дзяніса Івашына затрымалі 12 сакавіка 2021 года. 14 верасня 2022 года яго судзілі на 13 гадоў і 1 месяц за ўмяшанне ў дзейнасць супрацоўніка органаў унутраных спраў и здраду державе. Форменный капец, как я называю, да, это не суд, а судилище, потому что правомоцнасці тут абсолютно ніякай нема. Тут суддзя пярэчыць реально усім справам, які былі пададзены, усім хадайніцтвам, якія былі зроблены адвакатам, ён прыдумляе з галавы, то в прынцыпе ён падпадае пад крымінальны кодекс усе ягоныя дзеянні. Так Дзяніс выказаўся не пра той суд, яго зрабілі закрытым, а пра свой адміністрацыйны суд за ўдзел у святкаванні Дня волі ў 2017 годзе. Але гэта цалкам адносіцца і да суду ў 2022 годзе, на якім яго пазбавілі волі на 13 гадоў. Дзяніс Івашын вядомы сваімі публікацыямі пра скандальную забудову ў Курапатах, за што ён і газета «Новы час» судзілася з забудоўнікам, а таксама пра ўплыў рускага міра на Беларусь і Сірыю. Мы зноў бачым, што, на жаль, Беларусь супраць сваёй волі просто утягнутая во все можливые сценарии Российской Федерации. Так ён казаў 1 сакавіка 2020 года на канферэнцыі ва ўкраіне. І ўжо тады папярэджваў пра магчымы напад на Украіну з беларускай тэрыторыі. То, что Беларусь, на жаль, опынецца цалкам под контролем Российской Федерации, это уже не стоит на повестке дня. Беларусь перанасычана на всех узроўнях дзяржаўнага кіравання патэнцыйнымі агентамі уплыву Российской Федерации. И тут трэба засяродзіць увагу на тым, што Украіна мусіць вельмі значна у гэтых умовах, у гэтых рэаліях, вельмі значна узмацняць свой паўночны фланг. Гэтыя папярэджанні былі толькі на карысць Беларусі як дзяржавы, але спецслужбы Лукашэнкі абвінавацілі Дзяніса Івашына ў працы на выведку Украіны. Я не ведаю нават, як это назваць, такая кепская іронія з боку дзяржаўных здраднікаў абвінаваціць Дзяніса ў дзяржаўнай здрадзе. Па-першае, тое, што ён не знаходзіўся на дзяржаўных пасадах і як бы не служыў дзяржаве, і судзіць яго за здраду ў гэтай дзяржаве, гэта проста як здзек, як кпіна, вось, ах, ты такі патрыёт, на табе ад здраднікаў падарунак. Толькі так. То, што дзяржава акупаваная, і фактычна Беларусь пад акупацыяй знаходзіцца,
Ну, адпаведна, патрыёт, той, хто працуе на карысць Беларусі, гэта вораг акупанту. Ну, вось яго як ворага і пасадзілі за краты. Мы лічым, што гэта проста палон. Ён патрапіў у палон і з'яўляецца военнапалонным. Таму ўсё лагічна. З гэтага пункту гледжання і з іхняга пункту гледжання, напэўна, таксама ўсё лагічна. Мы спыталі Ольгу Івашыну, як мы адсюль з-за мяжы можам паўплываць на лёс Дзяніса і іншых палітвязняў, і ці дастаткова для гэта робяць дэмакратычныя сілы. Мы адсюль дакладна нічога не зменім. Ну, няма ў нас рычагоў і спосабаў уплыву на тых, хто трымае нашых родных за кратамі. Ну, можна меркаваць пра тое, што ім было б цікава і выгодна, і, адпаведна, ад каго б яны гэта маглі атрымаць, і тады ўжо працаваць з тымі, хто цікавы. Самае галоўнае з меркаванняў гуманітарных, таму што людзі гэта галоўнае, ну, найважнейшая каштоўнасць увогуле, якая існуе ў гэтым свеце. І таму, калі не змагацца за людзей, так навошта тады ўсё гэта ў прынцыпе? Значыцца, асноўная задача зараз мусіць стаць для ўсіх, хто там змагаецца за Беларусь в прынцыпе, мусіць быць змаганне за людзей, за іхняе вызваленне, за тое, каб яны хутчэй павярнуліся на волю да сваіх родных. Ну, а дзеля гэтага все маральна дапусцімыя, якія толькі магчыма сродкі, трэба выкарыстоўваць. Калі дзеля гэтага трэба, я не ведаю, змякчаць санкцыйны рэжым, трэба дамагацца таго, каб яго змякчылі. Калі дзеля гэтага трэба, наадварот, падвышаць узровень санкцый, значыць, іх трэба падвышаць. Но толькі трэба нейкі план, і, ну, фактычна за гэты час ён мусіў бы ўжо быць, але яго, я так бачу, што няма. З таго боку ёсць, і дагэтуль яны працуюць там на заходнія краіны, гэта такі так званыя агенты ўплыву, лабісты. Всё гэта ёсць, яны нікуды не падзеліся. То, што яны не былі ніколі публічнымі, так, ну, чыя гэта праблема? Калі нашыя дэмакратычныя сілы за 4 гады, ўжо нават больш, не змаглі адсачыць, прааналізаваць, вывучыць, знайсці нейкія падыходы, ну, значыцца, не змаглі. Значыцца, мусім шукаць тых, хто зможа. Для мяне кожная асоба гэта важна. Калі адзін чалавек выйдзе, гэта ўжо добра. Гэта цэлы сусвет, які можа на волі рабіць тое, што не можа зараз рабіць, бо ён за кратамі. Калі за 4 гады не змаглі ўсіх вызваліць, значыцца, трэба спрабаваць паасобку. Там, групамі, ці яшчэ, ось нарэшце, пэўнымі групамі пачалі людзі выходзіць. Ну, не нашымі намаганнямі гэта дасягнута. Гэта добрая воля, што б там хто не казаў, ну, добрая воля рэжыма. Ну, давайте мы ўжо скажам, як ёсць. Ну, яны палічылі, што ў дадзены момант ім трэба гэта зрабіць. Окей, можам толькі вітаць. Значыцца, трэба прааналізаваць, а што прымусіла? І дзейнічаць у гэтым накірунку. Ну, гэта ж таксама не робіцца. Все толькі падлічваюць. А гэта вось столькі выйшла, столькі ж, за гэты час столькі ж пасадзілі, ці столькі ж прызналі Ну, вы дзеля чаго гэта статыстыку ведзеце? Вам гэта неяк дапамагае? Гэта, ну, не мае ніякага значэння. Просто канстатацыя факта. Ну і што? Гісторыя Дзяніса Івашына – гэта прыклад таго, як у сучаснай Беларусі патрыятызм і праўда сталі злачынствам у вачах рэжыму. Але змаганне за справядлівасць працягваецца дзякуючы мужнасці яго жонкі Вольгі і ўсіх неабыякавых людзей. Кожнае слова, кожная гісторыя пра палітвязняў – гэта іх шанец на волю. Бо нават у самых цёмных умовах чалавечнасць і салідарнасць могуць стаць сапраўднай зброяй супраць несправядлівасці. Дзяніс Івашын павінен быць вызвалены. Зміцер Лупач для Нехта Плюс.